Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Падзеяў нешта апошнімі днямі і нават гадзінамі столькі навярнулася, што абмеркаваць ёсць што, і нам гэтым дапаможа палітолог, былы супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта, кіраўнік міжнароднага дэпартаменту фонда спартовай салідарнасці Анатоль Котаў. Добрый дзень, спадар Анатоль. Добрый день, Зміцер, вітаю вас. Дякую, што адгукнуліся і далучыліся до нашага эфира. Давайте, спадар Анатоль, можа быть, для разгону і прыцягнення большай колькасці гледачоў пачнем, ну, па-першае, з такой рэкламы нас усіх. Па-першае, за тым, што адбываецца, варта сачыць, каб сачыць, подписываться лепей як на сацыяльныя сеткі фонда спартовай салідарнасці, так і на YouTube канал Еўрарадыё. Подписываться, расширывать, писать свои комментары, задавать пытанні, ну и все астатняе рабіць, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй, гэта будзе на карысць нам усім. І вот я нездарма звярну увагу найперш на фонд спартовай салідарнасці. Я хочу пачаць размову з вами так вот для раскачки про Олимпиаду, дакладней про тое, як беларускіх спортсменаў допускаюць да удзелу у алімпійскіх гульнях, тому что, наколькі я ведаю, першыя два пункты, нават тыя, хто атрымаў алімпійскую ліцэнзію, не ўсе по выніку дапушчаныя да гульняў. По-другое, фонд спартовай салідарнасці мае дачыненне да вось працэсу акрэдытацыі і гэтак далей. Як працуе вось гэтая схема, каго дапускаюць, каго не дапускаюць, што правяраецца? Ну вот расскажыце, калі ласка, всю вот эту схему і методу. Схема вельмі простая, яна шматступенчатая. Па-першае, адбываліся кваліфікацыйныя спаборніцтвы за алімпійскія ліцэнзіі, і тут беларускіх спортсменаў правяралі самі міжнародныя федэрацыі. Яны, так мовіць, дэкляравалі, што на іх думку спортсмен з'яўляецца нейтральным ці не нейтральным. І можна сказаць, што ў пэўным сэнсе некаторыя міжнародныя спартовыя федэрацыі падыходзілі да гэтага так лайтова, то бок дапускалі усіх, нягледзячы на відавочны бэкграунд, які, ну, так мовіць, ёсць і ў сацыяльных сетках, і ёсць і на нейкіх афіцыйных сторонках, нават таго самого міністэрства спорту напісана, ці ў нейкім указе аб узнагароджанні таго ці іншага спортсмена ў свежым напісана, што ён з'яўляецца лейтенантам, капітанам унутраных войскаў ці нейкай іншай сілавой структуры. І вось было шмат спортсменаў, якія вось такое папярэдняе сіта прайшлі. Зараз усе тыя, хто, ну, фактычна закваліфікаваліся на алімпійскія гульні, яны праходзяць праз сіта незалежнай камісіі, якую стварыў міжнародны алімпійскі камітэт. І вось яны яшчэ раз верыфікуюць, такая верыфікацыя пасля верыфікацыі. Яна больш дэталёвая, яна больш жорсткая, хаця, так мовіць, крытэр ён вельмі просты. Гэта не падтрымка вайны ва ўкраіне, і гэта не выкарыстоўванне публічных сімвалаў, якія асацыююцца з агрэсіяй супраць Украіны. Усё вельмі проста, гэта праца па адкрытых крыніцах, і, ну, вось, беларускі фонд спартовай салідарнасці напярэдадні алімпіяды з пэўнымі міжнароднымі партнёрамі сваімі запусціў таксама такую праверку, дзе мы аналізуем то, што пішацца, тое, што атлеты пішуць, ну і вось такія файлы аддаем і публікуем таксама вынікі сваёй працы. Гэта робіцца публічна. То бок тут няма, так мовіць, аніякай там таямніцы. Усё, што дасяжнае, толькі гэта можна выкарыстоўваць у такой працы адпаведна са стандартамі і прынятымі вось гэтай камісіі незалежнай, ну і ўвогуле са стандартамі абыходжання з
персанальнымі дадзенымі. І першыя вынікі працы камісій яны ўжо бачны, там некалькі барцоў не дапусцілі. Вось зараз паявіліся звесткі, што не ўсе лідары зборнай па пяцібою яны таксама дапушчаны. Ну, менавіта таму, што там ўсё відавочна, там немагчыма гэта схаваць. Дзесьці пагоны, дзесьці выказванні, дзесьці публічная падтрымка агрэсіі супраць Украіны. І гэта тое, што немагчыма схаваць, бо яно было зафіксаванае усе бачным інтэрнэтам, прынамсі. Я просто не вельмі сачыў апошнім часам вось за менавіта гэтым накірункам жыцця беларускага грамадства і беларусаў. Гэтыя спісы, то есть вот акрэдытацыя, яна ўжо завершаная ці яшчэ працягваецца? Яна яшчэ працягвацца, яна будзе працягвацца да саміх алімпійскіх гульняў. Што самае галоўнае, таксама ёсць этап вельмі важны пост-верыфікацыі, калі алімпійскія гульні яшчэ ўжо скончацца, калі там, не ведаю, нехта заваюе нейкі медаль, што цалкам магчыма, хаця шансы яны, калі мы кажам пра нейтральных атлетаў з беларускімі пашпартамі, там шансаў насамрэч не так шмат, але міжнародны алімпійскі камітэт будзе назіраць за тым, каб і пасля гульняў атлеты захоўвалі свой нейтральны статус, то бок каб не было магчымасці выкарыстаць іх у мэтах прапаганды. Таму што можна, так мовіць, пацярпець, пасядзець ціхенька да таго, як ты перамог на спаборніцтвах, заваяваў свой медаль, прыехаў у Казань, Москву, у Менск, і ўжо вось тут этой балалайкі, гармонікі, трыкалоры, Z і панеслася. Вось такія рэчы яны таксама не дапушчаюць. Гэта будзе выклікаць пэўныя наступствы, тое, што проста пазбавіць узнагароды, пазбавіць вось гэтага статусу. То бок міжнародны алімпійскі камітэт у дачыненні да атлетаў, я падкрэсліваю, менавіта да атлетаў, ён падышоў даволі прынцыпова жорстка, і гэтыя правілы яны існуюць, яны выконваюцца. Што самае, так мовіць, галоўнае, мы бачым сур'ёзнасць падыходу да працы гэтай камісіі. Яна не прымае на веру ўсё тое, што раней падавалася праз міжнародныя федэрацыі, праз вось першы гэты этап верыфікацыі. Яны верыфікуюць усё яшчэ раз. Вось да, сапраўды вы троху апярэдзілі маё пытанне. То есть атрымліваецца, што да прыкладу возьмем канкрэтнага спартсмена, які вот зараз ціхонька сядзіць, таму што разумее, гэта яго апошні, напрыклад, шанец патрапіць на алімпіяду. Пасля гэтай алімпіяды ўжо другой наўрад ці будзе з розных прычынаў, і ён думае, зараз я ціхонька адцяжуся, з'езджу, атрымаю там нейкую узнагароду, а потым жыць жа ж неяк трэба. Можна і пакатацца на розных мерапрыемствах. Там зараз вот прэзідэнцкая кампанія лукашэнкаўская будзе, у якой-небудзь там за Лукашэнку на акцыях, атрымаць нейкую капейку. Адзін варыянт, другі варыянт, могуць жа чалавека скарыстаць у цёмную, запрасіць на нейкае там нібыта нейтральнае мерапрыемства, а потым за спіной панавешаць сцягоў. Вот такія варыянты разглядаюцца. Гэта таксама выбар кожнага спартсмена, ён бачыць па факце хаця б, куды яго запрасілі. І трэба зазначыць, трэба падкрэсліць, што тут няма аніякай дыскрымінацыі. Гэта наступствы пэўнага выбару спартсмена. Ось для тых, хто не зрабіў свой выбар цягам гэтых амаль ужо 4 год, калі мы кажам пра сітуацыю ў Беларусі, ці больш за 2 гады, калі мы кажам пра вайну супраць Украіны, для іх вось такое сіта, такія умовы, такія варункі, якія просто трэба прыняць як наступствы выбару ці то падтрымкі рэжыму, ці то рэжыму маўчання. Калі ты выходзіш за гэтыя рамкі, ты ўжо павінен
просто поставить крыжык на сваёй спартовай міжнароднай кар'еры. Можна там займацца спортом, удзельнічаць у спаборніцтвах на ўзроўні гульняў брикс, СНД ці нейкіх іншых падобных мерапрыемстваў, але міжнародная спартовая кар'ера яна скончана. Ну і на завяршэнне гэтай алімпійскай тэмы ўсё ж таки, калі вот скажем ёсць ужо пэўны спіс акрэдытаваных спартсменаў беларускіх, якія ўжо нібыта прайшлі верыфікацыю, там няма ніякіх праколаў. Да прыкладу, вот вы зараз праглядаеце і потым бачыце, што які-нибудь умоўны спартсмен там які-нибудь па скачках на батуце, а ён оказывается я бацька лукашыст. І вот што рабіць у такой сітуацыі? Но пакуль што мы не заўважылі таго, што міжнародная гэта камісія она дапусціла нейкія праколы і не звярнула увагу на нейкія факты ці то ў біяграфіі ці у прафесійнай кар'еры, там наяўнасці контракта з сілавымі структурамі ці выказваннях публічных спартсмена. Хаця трэба таксама зазначыць, што калі стала вядома, як яно будзе працаваць у рэчаіснасці на практыцы, то шмат хто з атлетаў просто замкнуў, закрыў свае сацыяльныя сеткі, каб там просто немагчыма было публічна нічога спраўдзіць. Яны і ёсць, але яны закрытыя для тых, хто не знаходзіцца ў нейкіх там сяброўскіх адносінах. Пакуль што праколаў мы не бачылі. Добра, давайте да іншых тэмаў. Я зараз да вас як да былога супрацоўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі. І найперш звярнуся да таго, што вот прызначылі зараз кіраўніка адміністрацыі, а да гэтага яна існавала амаль паўгады ці паўгады без афіцыйнага прызначанага кіраўніка. Гэта нармальная сітуацыя? І вот як это ўспрымаецца ўвогуле, калі няма кіраўніка адміністрацыі? Шчыра кажучы, што гэта сітуацыя з пункту гледжання самого рэжыму яна ненармальная. Дэ юрэ кіраўніка адміністрацыі не было некалькі месяцаў, дэ-факта больш за паўгады, потому што фактычна з самого пачатку кампаніі электаральнай па прызначэнні палатку былы кіраўнік адміністрацыі, ён сумленна, так мовіць, пайшоў у адпачынак. І не было гэтага сумяшчэння некалькіх пасадаў. Для мяне гэта выглядае трошки штучна, смешна, але прынамсі чалавек граў па правілах, якія былі усталяваны. Сітуацыя ненармальная, потому што такой працяглай паўзы яшчэ не было. Каб паўгады структура функцыянавала без яе фармальнага кіраўніка. Звычайна гэты там перыяд змены ён не перавышаў увогуле некалькіх дзён, лепей гадзін, часам там былі, падаецца, некалькі тыдняў чакалі на прызначэнне, і тое гэта, так мовіць, старая гісторыя. Звычайна, калі Лукашенко здымаў аднаго кіраўніка, ён адначасова прызначаў на яго месца адразу іншую асобу, каб гэты механізм функцыянаваў. Аднак атрымалася тое, што рэжым ён функцыянуе у такой мадэлі, калі ад чалавека, які не з'яўляецца Лукашэнкам, не так шмат што і залежыць ад яго наяўнасці ці не наяўнасці на працоўным месцы. Мабыць, там іншыя намеснікі кіраўніка адміністрацыі і сам першы намеснік, які выконваў абавязкі, яны адчулі, што трошки больш папераў стало, трошки больш тэлефонаў званкоў і гэтак далей. А дзяржава яна не заўважыла, што чалавек, які уваходзіць у лік найвышэйшых дзяржаўных службоўцаў 12, яго просто паўгады не было. Не было і не было. Неяк рэжым працаваў, таму што насамрэч гэта ўсё ж такі збольшага тэхнічная функцыя, яшчэ просто адна штучка у ланцужку, яшчэ адзін вінцік. І тое, што яго не было гэтай паўгады, не шмат хто і
заўважу, сітуацыя ненармальная, але як показала практыка, што рэжым дайшоў до такой ступені, што фактычна гэтая адміністрацыя яна можа быць і увогуле не патрэбна, яе можа замяніць там у перспектыве секретарыят усебеларускага нацыянальнага народного сходу. Цікавы варыянт. Але я тут чытаў такі аналіз ад полуканспіралагічнага тэлеграм-канала беларуская выведка про тое, што тут усе яны прынамсі там хто там яны невядома, але тым не менш нейкі іх штаб супраціва быў перакананы, што кіраўніком адміністрацыі будзе прызначаны выконваючы абавязкаў першага намесніка вось гэтай структуры Рыжанкоў. Для вас наколькі відавочным невідавочным было, што з выконваючага абавязка першага намесніка Рыжанкоў можа стаць кіраўніком адміністрацыі, і наколькі нечаканым стала тое, што стаў ім іншы чалавек? Пачнем з першага пытання, наколькі чакана нечакана. Я б сказаў так, у маіх аналізах і прогнозах было так, што калі яго не прызначылі цягам тыдня, 2 тыдняў пасля адстаўкі фармальнай Сергеенкі, то гэта было знакам, сігналам таго, што яго хутчэй за ўсё і не прызначаць на гэтую пасаду. Гэта, так мовіць, нейкі такі стэеатып паводзінаў Лукашэнкі. Ён можа даць надзею там пэўнаму чыноўніку, што ён там авансуе ці даць пэўнасць, а пазней трошкі прыглядзецца, як той сябе паводзіць. Напэўна, і звычайна вось гэты так перыяд назірання, так, гэта не толькі з гэтай сітуацыі датычыцца, там же былі такія ўкіды і раней, што там вось ён сабе пераемніцу, вось новы кандыдат у прэзідэнты, і пазней, так мовіць, назіраць і набліжаецца, аддаляе гэтага чалавека ў залежнасці ад таго, які варушняк пачынаецца ўнутры сістэмы. Таму што калі кагосьці там фактычна пазначаюць як фаварыта, там пачынаюцца беганіна па кабінетах, каб падмазацца, падлізацца, улезці ў каманду, авансаваць, не пазбавіцца нейкай пасады. І вось за гэтым усім пільна сочыць, калі гэта падаецца нейкім такім небяспечным ці, наадварот, бессістэмным, прызначэнне не адбываецца. У гэтай сітуацыі хутчэй за ўсё мела месца такая простая, вельмі проста, але эфектыўная кадровая гульня самога Лукашэнкі. Што тычыцца амбасадара былога у Расіі беларуска, то ён, так мовіць, быў у маёй тройцы тых, каго маглі б прызначыць у залежнасці ад таго, які вектор далей выбіраць. Можна было прызначыць таго самага Вальфовіча ці некага з сілавікоў, і гэта было б відавочна, што ўсё, то бок Беларусь рэжымная, яна цалкам пайшла на ваенныя рэйкі, і увогуле нічога добрага не будзе. Можна было прызначыць эканаміста кшталту спадара Снапко, які ўжо працаваў у адміністрацыі, і гэта было азначала больш, так мовіць, спробу выправіць сітуацыю ў гаспадарцы і нейкім чынам замірыцца з захадам, наколькі гэта магчыма. І вось трэцяя асоба, якая для некага не відавочна, але пасол Беларусі, пасол рэжыму ў Расіі, гэта заўсёды больш, чым пасол. Яны часта сумяшчаюць не толькі дыпламатычную працу, але там ёсць адмысловыя указы аб іх надзвычайных паўнамоцтвах. Фактычна яны могуць аддаваць пэўныя даручэнні і беларускаму ураду, рэжыму уладу. То бок гэта такая топавая пасада, якую трэба заўсёды мець на ўвазе, трымаць у галаве, што вось адтуль могуць з'явіцца новыя ферзі з гэтых пешак на беларускай шахматнай дошцы. Гэта проста азначае, што патрэбны
чалавек, які будзе прасоўваць выкананне дамоўленасцяў перадусім у сферы, якую вельмі далікатна лічуць эканамічнай інтэграцыі, но фактычна гэта ці то распіл на інфраструктурных проектах за кошт России, ці то паглынанне канчатковай гаспадаркі России, гаспадаркі Беларусі, России. І абодва сцверджанні яны будуць праўдзівымі тым, што хаваецца вось за гэтай дыпламатычнай фармулёўкай. Выбар быў зроблены на карысць трэцяга варыянта, то бок эканамічная інтэграцыя, у тым сэнсе, як я апісаў, яна будзе працягвацца і набіраць абароты. Такім чынам атрымліваецца, што роля крутога на пасадзе кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі гэта далейшае судзенне вось гэтай эканамічнай так званай інтэграцыі з Расіяй і ўсё галоўнае. Так, збольшага так. Чаму? Таму што усе іншыя вектары, то бок рывок у Афрыку ці спробы знайсці нейкую агульную мову з Захадам, аперціся на Кітай, яны пацярпелі паразу цягам апошніх 2 гадоў. Таму застаецца Расія трэба неяк не так марудзіць з сумеснымі праектамі, таму што гэта крыніца фінансавання рэжыму. То бок, Снапкоў, выбачаюся, крутой, ён фактычна павінен выступіць гарантам захавання эканамічнай падтрымкі рэжыму з боку Расіі. Я вось просто процитую, и мне цікаво ваше меркаванне, згодны вы з ім ці не згодны. Невоенный руководитель АП свидетельствует об экономической слабости Лукашенко перед грядущими глобальными изменениями. Лукашенко уже не волнует военный компонент, так как на кону экономическое выживание режима. Согласны вы с этим ці не? Фактычна я перед вашим пытаннем пацвердзіў, што гэта спосаб забяспечыць фінансаванне рэжыму з боку Расіі. Так, таму ён адказаны за тое, каб расійскія грошы працягвалі падпітваць беларускі рэжым, фактычна любым коштам. Шмат увагі звярнулі і эксперты і СМІ, нават не калі браць вось гэтую структуру адміністрацыю, не нават на прызначэнне крутого кіраўніком адміністрацыі, як вяртанне з нябыту, а дакладней з ЗША былой фаварыткі Наталі Пяткевіч. Наколькі гэта ўсё ж таки сапраўды такое прызначэнне, на якое усе там звярнулі ўвагу, і гэта вартае таго? Увагу трэба звярнуць на гэтае прызначэнне трошки ў больш шырэйшым кантэксце, потому что, на мою думку, прызначэнне Наталі Пяткевіч на пасаду, якую яна калісьці ўжо займала, і фактычна што прадугледжвае менавіта гэта пасада, гэта ідэалогія, гэта выбарныя працэдуры. Гэта стало заканчэннем пэўнага этапу, нечаканым заканчэннем і хутчэй за ўсё, так мовіць, раптоўным. Па выніках таксама візітаў спадара Лаўрова у Мінск, ператрахванне ідэалагічнай вертыкалі. Потому что фактычна некалькі тыдняў таму адбылася ротацыя ўсёй ідэалагічнай вертыкалі, і калі паглядзець на персональ, які зараз прыйшлі, там вярнулася не толькі адна Пяткевіч, Марат Маркаў перайшоў на пасаду міністра інфармацыі. Гэта фактычна ўся тая каманда, якая адпавядала за пэўныя, як зараз бачыцца, напэўна, рэжыму поспехі ідэалагічна палітычныя напрыканцы, дзесьці ў 9-10 годзе. Ён усю гэтую каманду вярнуў. Гэта азначае толькі адно, што нас чакае сур'ёзная
сур'ёзны падыход да кампаніі, якая неўзабаве адбудзецца, а гэта так званыя выбары прэзідэнта, калі яны адбудуцца там у гэтым годзе ці хутчэй за ўсё я буду вымушаны тут прызнаць сваю памылку ў ацэнках у наступным годзе згодна там з графікам. То бок ён вярнуў усіх тых ідэалагічных перадусім адміністратараў, якія працавалі на ягоны імідж, на ягонай перамогі раней і былі больш эфектыўныя ў параўнанні з камандай, якая займалася тым самым у 2020 годзе і прывяла відавочна, я думаю, што і для самого Лукашэнкі да вельмі сур'ёзнай паразы. Ён утрымаў уладу, але заплаціў за гэта вельмі вялікі кошт. Фактычна ён знішчыў незалежнасць краіны, ён знішчыў дэмаграфію краіны і няма аніякіх добрых перспектыў зараз ужо які год ідзе гаворка просто про тое, каб выжыць. Спадар Анатоль, давайте трошечку вернемся. Мы-то з вами людзі, у якіх гістарычная памяць ёсць, і мы памятаем, что на пасадзе гэтай вось, на якую яна і вярнулася, Наталья Пяткевіч была напярэдадні выбараў 2010 года. І нібыта звольнілі-то яе з гэтай пасады менавіта за тое, што яна ідэалагічную працу і менавіта вось гэты працэс падрыхтоўкі да выбарчай кампаніі ў 10 годзе заваліла. Тое, што мы атрымалі па выніку 2010 года, разгоны, пасадкі, санкцыі, гэта вынік дзейнасці Пяткевіч, якая прапанавала вось гэтую схему рэгістраваць усіх. Вот да чаго это прывяло. І што зараз атрымліваецца? Насамрэч, 2010 год быў больш складаны з пункту гледжання палітычных працэсаў. Там былі спадзяванні і на таксама пэўныя дамоўленасці з Захадам. І гэтай дамоўленасці былі візіты міністраў замежных спраў. Фактычна напярэдадні выбараў, напярэдадні плошчы там, так мовіць, зараз гэта ўжо амаль усе удзельнікі тых перамоў прызнаюць, тыя, хто жывыя, што была прапанова, так мовіць, прызнаць гэтай выбары часткова лепшымі, чым папярэднія, калі не адбылося разгону плошчы, калі б гэта не было брутальна, і нават яшчэ нейкую такую дарожную мапу нармалізацыі адносінаў. Самае галоўнае для рэжыму Лукашэнкі фотаблог — это некалькі мільярдаў долараў дапамогі, каб ён разумеў, што не толькі па тое, што яго будуць недзе там запрашаць у цывілізаваны свет. Аднак да самой, так мовіць, паствыбарнай ночы ўсё было больш-менш згодна з гэтымі дамоўленасцямі і планамі. Все абрынулася у момант, калі збілі Някляева. Вось тады фактычна ўсё пайшло не па сцэнары, які быў у галаве як галоўны у былога кіраўніка адміністрацыі Макея, які пазней страціў сваю пасаду і пайшоў на міністра замежных спраў. І, напэўна, так мовіць, у ідэалагічнай вертыкалі таксама была іншая думка, як гэта павінна было адбывацца. Але тут віна, так мовіць, не спадарні Наталлі, відавочная за тое, што там адбылося збіццё Някляева і каманды, калі там вось гэты бус ён ехаў з апаратурай на плошчу. Таму задаваць гэтыя пытанні, напэўна, таму, хто камандаваў тады фактычна гэтай аперацыі. Гэта спадар Карпенкоў, які таксама трошкі быў адсунуты, упаў у неміласць пасля гэтай акцыі, таму што фактычна ён менавіта гэтай акцыі насарваў усе
дамоўленасці, калі так вось ужо вяртацца да нейкай гісторыі. Я размаўляў шмат з кім з удзельнікаў тых здарэнняў па адным і по другім баку. Ну і вось такая рэканструкцыя прыблізна адбывалась. То бок яе пакаралі фактычна за правал, за які усе ведаюць, што яна не адказвала. І менавіта таму нават там калі фармальнай прычынай звальнення, кажуць, таксама была акцыя там пранкераў, якія дазваніліся да Лукашэнкі, гэта ўжо так мовіць канчатковага і звальнення нават з пасады памочніка. То бок ён жа тады яе не звольніў зусім. Ён звольніў з пасады, але зрабіў асабістым памочнікам, што часам нават больш уплывовая фактычна, чым чалавек, чым асоба, якая займае фармальную пасаду. То бок усе у рэжыме пабачылі, што адбыўся правал, але за гэты правал адказвалі, напэўна, не ідэолагі, якія якраз тады, так мовіць, згулялі даволі тонка. І на маю думку, тое, што вось гэтая каманда больш маладая, больш цынічная і больш эфектыўная зараз фактычна вярнулася, іх усіх вярнулі. Гэта сведчыць аб тым, што Лукашенко рыхтуецца менавіта да выбараў, якія яму патрэбны, каб зарадзіцца умоўнай легітымнасцю, і каб можна было яшчэ паспрачацца з Крамлем. Я удакладнюся, ўсё ж таки яна апошнія гады у якасці жыла ў Вашынгтоне ў якасці жонкі прадстаўніка Беларусі ў ОАН. Ці азначае гэта, што і мужу спадарыні Петкевічу давядзецца вярнуцца? Муж спадарыні Петкевіч мае іншае прозвішча. Да, я жартую, безумоўна. Это першы муж меў такое прозвішча. Тут ёсць пытаннічкі, тому што гэта не абавязкова так. І на маю думку, калі ўсё ж таки ёсць пэўная надзея ці мэта хоць нейкім чынам паспрабаваць вярнуцца да палітыкі балансавання паміж Расіяй і Захадам, хоць там, не ведаю, кіптюрыкам зачапіцца за заходнія амерыканскія, так мовіць, дзяржаўна-палітычныя структуры, яе можа наўрад ці трэба вяртаць з гэтай пасады, таму што зноўку гэта адзін з найбольш дасведчаных і эфектыўных менавіта на амерыканскім накірунку вышэйшых дыпламатаў у Беларусі. Ну і вот калі, можа быць, завяршаць гэтую тэму адміністрацыі, увогуле атрымліваецца, как бы сышліся у адным часе і месцы тры Наталлі, якія, умоўна кажучы, блізкія да Лукашэнкі. Наталья Качанова, Наталья Эйсмонт і зараз вось Наталья Петкевіч вярнулася. Уже шмат пішуць пра тое, што найперш паміж Петкевіч і Эйсмонт магчымы, дакладней, непазбежны праз пэўны час канфлікт. Як вы вось у гэты трохкутнік сабе ўяўляеце, змогуць яны спрацавацца? Наўрад ці канфлікт непазбежны, тому што усе тры Наталлі амбітныя, усе тры маюць, так мовіць, нейкі доступ да цела, і відавочна, што яны будуць змагацца паміж сабой, каб для адной Наталлі гэты доступ у рэшце рэшт застаўся. Я думаю, што найбольшы канфлікт ён будзе паміж Натальяй Эйсмонт. З Натальяй Качановай змогуць дамовіцца з Натальяй Эйсмонт, таму што ўсё ж таки фактычна ось гэта гістарычная, напэўна, памяць Натальі Петкевіч, яна будзе замінаць нейкому нават
фасаднаму супрацоўніцтву, потому что яны займалі аднолькавыя пасады. Это прэс-сакратаркі, каб далей, так мовіць, па кар'ернай лесвіцы узбірацца, каб будаваць нефармальныя кантакты, каб мець доступ к целу, але у іх зусім розны падыход да нават іміджавых рэчаў. Гэта на ўзроўні паняццяў, што ёсць прыгожа, што ёсць дапушчальна, што ёсць эстэтычна, гэта зусім розныя асобы. І я думаю, што Наталья Пяткевич, яна будзе пры кожнай магчымасці паказваць, што ўсё тое, што адбывалася з іміджам Лукашэнкі цягам апошніх 4-5 год пад кіраўніцтвам Наталі Эсмент, яно было памылкай і у пэўным сэнсе прывяло да вынікаў, якія Лукашенко меў у 2020 годзе і мае зараз, што гэта такая сельская дыктатура. Гэта у тэрміналогіі спадара Вадзіма Прокоп'ева не сексі. Трэба будзе вяртаць нейкі лоск да Лукашэнкі. Ўсё ж таки трэба адзначыць, што тое, што паказвалі па тэлебачанні з удзелам Лукашэнкі да 2010 года ці яшчэ некалькі год, пакуль Наталья Пяткевич была памочнікам Лукашэнкі, яно сур'ёзна адрознівалася ад таго, што мы маем зараз. Усе гэтыя выразы пра капыты, цытаты пра габрэяў і гэтак далей, усе гэтыя жарты за 300 і ніжэй паса, яны просто былі недапушчальныя раней. Гэта не значыць, што іх не было, але яны не стваралі, прынамсі, падставу для міжнародных скандалаў на пустым месцы. Гэты ўзровень жартачак там пра абасраных кароў, тут как бы гэта сваё ад з глыбіні Лукашэнкі, і некая Пяткевич пры ўсёй сваёй там эстэтычнасці і веданні канонаў моды яе не выправіць. Так, але можна падправіць. І шчыра кажучы, што мне цяжка казаць, але збольшага на гэтым палягае палітычны піяр. І там, не ведаю, праца шматлікіх агенцыяў, якія на гэтым зарабляюць грошы. Яны, не так давно я чуў, мы не карэктуем чалавека, мы карэктуем успрыняцце вобразу чалавека. То бок, калі вы жадаеце там, каб у краіне дыктатура змянілася на дэмакратыю, то гэта не да нас. Але калі вы жадаеце, калі дыктатура ў краіне жадае, каб яе ўспрынімалі трошки больш падобна да дэмакратыі, тады гэта да нас. Гэта цынічная праца, і вось такое заданне, напэўна, будзе зараз у Наталі Пяткевич нейкім чынам спрабаваць карэктаваць. Гэта ўсё вельмі складана, але калісьці і слынны лорд Белл таксама узяўся за працу, якая выдавалася просто Mission Impossible. Але нешта атрымалася. Нешта атрымалася за невялікі зараз, як гэта, так мовіць, па нынешніх рахунках грошы, некалькі прыёмаў, і Лукашенко з крывавага дыктатара стаў яшчэ вобразам чуллівага бацькі дзіцяці. Паглядзім, ці знойдуцца ўсё ж таки тыя здольнасці, выбачаюся за тавталогію, каб антысеміцкія выказванні там, ці сабака на стале, ці яшчэ што-небудзь ператварылася з нейкага такога стаўлення грэбліва ў грамадства да гэтага, што гэта образ да падражання, як кажуць, што зробяць з яго матча такога з сабакам. Матча не зробяць, але, так мовіць, все ж таки тое, што ёсць зараз, яно просто агіднае. Просто агіднае, таму што у меня няма іншага акрэслення ад таго,
што ідзе зверху да нізу як агратрэш. Вось гэта самае трапнае акрэсленне з пункту гледжання канону культуры, паняццяў і так мовіць, вось ёсць савецкі фільм «Чалавек з бульвара Капуцынаў». Там быў містер Фёст і містер Секонд. Людзі не мяняліся, мяняўся, так мовіць, прамоўтар, мяняўся рэжысёр. Вось зараз, калі у гэтай тэрміналогіі казаць, мы маем містер Секонд. І усім вельмі лёгка і проста дэградаваць. Я не кажу, што там Наталья Петкевіч здольная выцягнуць рэжым і Лукашэнку з тых абмежаванняў, то бок змяніць асобу, але карэктаваць вобраз, каб ён быў не такі непрывабны, будуць спрабаваць. Таму што ёсць аўдыторыя у Расіі, там таксама з гэтага агратрэша смеюцца і 5. Ёсць аўдыторыя унутраная, якая таксама не прымае усё гэтае, так мовіць, прапаганду ніжэй паса, якая ліецца з тэлебачання. Таму што збольшага гэта таксама ўсё вяртаецца бумерангам. Усё ж такі трошкі лоску надаць гэтаму будуць спрабаваць. Я так бачу яе задачы, таму што іначай вось электаральная кампанія, не выбары, а электаральная кампанія 2024 ці 2025 года, яна будзе праваленая, і Бог з ім там з нейкай легітымнасцю, усе ведаюць, што яе там няма ўжо колькі дзесяткаў год. Будзе менш аргументацый, каб з этой корачкай прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, якога там намаляваны 86, 90, 97 ці 70% ездзіць у Крэмль. Калі ўсе будуць бачыць, што гэта ўсё увогуле, як гульні БРИКС, так, калі там медаль вешаюць таму, хто нават і не прыехаў. Так? Гэта будзе смешна. Так, на жаль, не вельмі шмат часу у спадара Анатоля сёння, але так, мы будзем сачыць за тым, да чаго гэта, калі гэты грымне грэмі, гэта грэм, і пачнуць яны цягаць адзін адну за валасы на вачах у изумленной бюрократычнай публікі. Але я, можа быть, жартую, а можа быть і не. Чакаць можна усяго ў гэтай сістэме. Коротко на вот яшчэ одну тэму. Перастаноўкі ў МЗС. На іх варта звяртаць увагу з улікам таго, як вы сказали, характарызавалі сітуацыю у адміністрацыі, дзе паўгода не было кіраўніка, і как бы і нічога не змянілася, і ніхто нічога не вырашае. Вось тут ад замены месцамі аднаго чыноўніка на другое нешта можа зрабіць? Вось ад Рыжынкова на гэтай пасадзе міністра замежных спраў можна нечага чакаць? Калі мы кажам пра знешні контур, то хутчэй за ўсё не, таму што я вось тут там, так мовіць, больш згодны са спадаром Карбалевічам, які кажа, што ўсё ж таки не міністр замежных спраў вызначае, куды ідзе рэжым, а рэжым вызначае, куды ідзе міністр. І яно так было цягам гэтых ужо амаль 30 год. Не было аніводнага самастойнага міністра замежных спраў у Беларусі. Але структура сама унутры яна вельмі адчуе розніцу, потому что само по сабе прызначэнне, так мяркую, што яно было нечакана і для новага, так мовіць, міністра, што яго з пасады фактычна дэ-факта кіраўніка адміністрацыі, выконуючага абавязкі, адправіць у міністэрства замежных спраў. Яна таксама была вынікам крытыкі, якая вельмі часта даносілася з адміністрацыі, менавіта з вуснаў нынешняга міністра у бок міністэрства замежных спраў у дачыненні да кадравай палітыкі, эфектыўнасці і гэтак далей. То бок зараз яму давядзецца ўсё тое, што ён казаў, спрабаваць неяк змяніць. Хутчэй за ўсё гэта просто адчуюць пэўныя асобы ў міністэрстве замежных спраў. Гэта ты, хто, так мовіць,
адносіцца да якіх можна залічыць там да каманды Макея, да рэшту каманды Макея. Вось тут будуць канфлікты, тут будзе хутчэй за ўсё пэўная зачыстка. На эфектыўнасць самой структуры на знешнім контуры гэта ніякім чынам не паўплывае, таму што каб змяніць эфектыўнасць на знешнім контуры, трэба мяняць сітуацыю ўнутры краіны ці хаця б прынамсі зрабіць амаль немагчымае, падкрэслю слова амаль, выйсці з вайны з Украіны. Атрымліваецца, што ўсе вось гэтыя словы Лукашэнкі, якія ён сказаў пры прызначэнні Ражэнкова, што вы там павінны іх прывесці ў прытомнасць, вы павінны іх там страсянуць, вы павінны там надаць ім нейкую там дынаміку, это ўсё пустыя словы, нічога там не страсянеш і не прывядзеш да прытомнасці эту структуру. Давайте глядзець на рэчы з пункту гледжання, так мовіць, не ведаю, бюрократыі. Прыводзіць у прытомнасць ці неяк страсаваць можна зверху ўніз, але не знутры сістэмы. То бок самая найлепшая, так мовіць, пасада, каб прыводзіць у прытомнасць Міністэрства замежных спраў, гэта якраз вось у адміністрацыі прэзідэнта была. Зараз будзе пікантная сітуацыя, але, ну, так мовіць, у беларускай бюракратыі яна часцяком здараецца, што вось учора там фактычна былы, ну, не былы, цяперашні міністр, ён быў і над Міністэрствам замежных спраў, і над урадам, а зараз ён мае урад над сабой, ён адзін з вінцікаў гэтага ураду, і ёсць шмат тых, хто стаіць над ім, і калі там здараліся вельмі цікавыя сітуацыі у бюрократычнай, так мовіць, беларускай рэчаіснасці, і калі там чалавек пісаў нейкі ліст з адміністрацыі прэзідэнта, пераходзіў на пасаду Міністэрства замежных спраў і атрымліваў сваё ж даручэнне зверху, толькі ўжо трэба было выконваць. Гэта ось якраз тая самая сітуацыя, што Міністэрства замежных спраў раз на год ці два на год, я ўжо не памятаю, аддае справаздачу адміністрацыі прэзідэнта, там пішуць, што ўсё дрэнна, ёсць нешта добрае, трэба выконваць. І фактычна вось зараз свае ж крытычныя заўвагі давядзецца выпраўляць. Я трошечку вернуся коротко. Що ж таки вядома, што у Петкевич ад першага шлюбу ёсць сын, і наколькі вядома, сын, ну ён ужо дарослы, з'ехаў у свой час разам з ёй у ЗША, зараз там мае сваю сям'ю, мае свой бізнес нейкі, і безумоўна, ну как бы не даводзіцца спадзявацца, што ён там разам за маці вернецца на айчыну, таму што вот это що ж таки, а там ворагі і гэтак далей. Як это у гэтай сістэме успрымаецца, што вот чыноўнік такога рангу, а ў яго там чальцы сям'і знаходзяцца ў гэтай несяброўскай краіне? Ну, змянілася культура, так мовіць, былі перыяды, калі на гэта просто не звярталі увагі, калі, ну, там былі гэтыя часы адлігі ці нармалізацыі чарговых. Пасля, канешне, 20-го году, ну, калі у вышэйшага чыноўніка сын ці дачка, ці там, не ведаю, брат, сестра за мяжой, гэта не вельмі добра, але гэта не з'яўляецца нейкай такой вялікай праблемай. Вось чыноўнікам сярэдняга ўзроўню і туды ніжэй, гэта, канешне, гэта праблема. Ну, яно так працуе, зрэшты, гэта копія мадэлі расійскай, дзе дзеці вышэйшых чыноўнікаў жывуць за мяжой, і гэта ніяк не замінае ім быць расійскімі турбопатрыётамі. А вось калі там нешта сказаў у падтрымку несяброўскай дзяржавы, то ты адразу і на агент. Ну, для сваіх закон для ворагаў, для сваіх нічога.
Не, сваім усё, астатнім закон. На жаль, трэба Астатнім развітвацца, але мы з вами абмяркоўвалі, што можа быць выкажыце сваё бачанне того, што адбываецца ў дэмакратычных сілах, у каардынацыйнай радзе, калі ёсць жаданне і магчымасць і час, выкажыце. Ну, фактычна там я займу астатнія 2 хвіліны, тому што сапраўды час ужо сканчаецца. Ну, на жаль, тое, што адбываецца, ну, мае ацэнкі яны блізкія да ацэнак Паўла Гусава, тое, што адбываецца цягам апошняга часу і з выбарамі ў каардынацыйную раду, гэта дыскрэдытацыя дэмакратычных інстытутаў перадусім. Я ўсё ж таки лічу, і тут, мабыць, трэба зноўку звярнуцца да пачатку нашай размовы, калі я сказаў, што нават Сергіенко не сумяшчаў 2 мандаты у вельмі умоўнай выбарчай працэдуры, то тое, што адбывалася падчас выбараў у каардынацыйную раду і то, да чаго гэта прывяло у рэшце рэшт, ну, гэта горш, чым фасадная дэмакратыя у рэжыма. Ну, на жаль, так атрымалася. Гэтага ўсяго можна было пазбегнуць, але ну, для гэтага трэба неяк усё ж таки разумець, што галоўнае перадусім гэта Беларусь, гэта беларускі народ, а не асабістыя амбіцыі ці змаганне за пасады ў нейкіх структурах, якія збольшага ну, ніякага ўплыву на жыццё звычайных беларусаў не аказваюць. Легітымнасць і папулярнасць трэба шукаць у беларусаў, а не у грантадаўцаў. Ну вось такая, так мовіць, усё астатняе раскажа Павел. Вот так вот скинули на яго ўсю адказнасць. Добра, ну тым не менш добры аналіз вы далі ўсім гэтым прызначэннем, чаго ад іх чакаць і да чаго яны могуць прывесці. Такім чынам працягваем сачыць. А я дзякую спадару Анатолію Усаву за тое, што Анатолію Котаву, бачыце, Усаў он ужо даўся нам у знакі абодвум. Ну Анатолію Котаву за тое, што далучыўся до нашага эфіра. Дзякую вялікі, яшчэ раз подписывайтеся, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, а мы працягваем і яшчэ раз дзякуй, жыве Беларусь. Дзякуй, да побачення.